Няўжо НАТО сапраўды знаходзіцца ў крызісе? ЗША далі зялёнае святло перамовам аб пастаяннай вайсковай прысутнасці сваіх войскаў у Польшчы. Варшава дамагаецца гэтага апошнія 10 гадоў, але дагэтуль амерыканскія падраздзяленні знаходзіліся тут на ратацыйнай аснове. Прыехалі, з'ехалі. Infrastruktura, którą w tej chwili przygotowaliśmy. Інфраструктура, якую мы цяпер падрыхтавалі, між іншым звязаная з амерыканскімі войскамі і з тым, што будзе адбывацца ў будучыні. Маю на ўвазе пастаянную базу амерыканскіх войскаў у Польшчы. Мы пачынаем гэтыя размовы вельмі сур'ёзна. Mamy te rozmowy w sposób bardzo poważny. To już w tej chwili... Ужо цяпер пачынаецца ўзгадненне дэталяў. Тое, што амерыканскія войскі будуць тут на пастаяннай аснове, ужо вырашана. Размясціць гасцей у пагонах варта было б паблізу ўразлівага Сувалскага калідора, дзе блізкая расійская пагроза. Але разглядаецца захад краіны. Магчыма, Познаń і Уроцлаў, дзе амерыканскія вайскоўцы ўжо прысутнічаюць. Polska od lat inwestuje w budowę... На працягу многіх гадоў Польша інвеставала ў стварэнне лагістычна-вайсковай базы ў раёне аэрадромаў на захадзе краіны, менавіта з разлікам на прыём любой вайсковай дапамогі з боку НАТО. На будаўніцтва розных відаў інфраструктуры ўжо было выдаткавана некалькі мільярдаў злотых, таму гэтыя месцы з'яўляюцца найбольш відавочнымі. Мы ўжо панеслі гэтыя выдаткі. Dlatego, że my już te koszty ponieśliśmy. Не менш востры галоўны боль Брусселя, нават амерыканцы, якія дзяжурылі ў старым свеце на ратацыйнай аснове, сыходзяць. Але скарачаючы свой вайсковы кантынгент у Еўропе, Пентагон паабяцаў, што ў Польшчы колькасць амерыканскіх салдат застанецца ранейшай. Это значыць, каля адной дывізіі. Яны вяртаюцца. Аднак які менавіта род войскаў гэта будзе, авіяцыя ці бронетанкавыя злучэнні, пакуль не вызначыліся. Z tym większą radością odebrałem... Я з асаблівым задавальненнем успрыняў інфармацыю, атрыманую ад намесніцы пасла ЗША ў Польшчы Стэфані Холмс і вайсковага аташэ ЗША ў Польшчы пра тое, што ратацыя, якая была прыпыненая некалькі тыдняў таму, аднаўляецца. Яна будзе працягвацца, і ратацыя амерыканскіх войскаў у Польшчы завершыцца ў найбліжэйшыя тыдні. Я хацеў бы шчыра падзякаваць спадарні намесніцы пасла за гэтую інфармацыю. Балючы пункт многіх экспертаў і палітыкаў непакоіць, каб асаблівае становішча Польшчы, фаварытызм у адносінах з Вашынгтонам не падарвалі салідарнасць унутры альянсу. Але Варшава гатовая прыняць на пастаяннай аснове не толькі амерыканскіх вайскоўцаў. У НАТО ёсць краіна, якая таксама валодае ядравай зброяй і прэтэндуе на лідарства ў вайсковым блоку. Mamy takie sygnały ze strony francuskiej. Так, мы маем такія сігналы з французскага боку. Любая колькасць саюзніцкіх войскаў у Польшчы, якая знаходзілася б тут на пастаяннай аснове, безумоўна вітаецца. Таму я думаю, што гэтыя размовы яшчэ наперадзе. Для вайскоўцаў і дыпламатаў відавочна, што амерыканцы на ўсходніх рубежах альянсу гэта папярэджанне на выпадак чаканай агрэсіі Расіі і Беларусі. Зразумела, усходні сусед гучна пярэчыць. Ён спасылаецца на парушэнне асноўнага акта аб узаемаадносінах паміж Расіяй і НАТО, якому ўжо амаль 30 гадоў. Але таварышы з Крэмля забываюцца, што пасля гэтага яны захапілі Крым і распачалі вайну супраць Украіны, а юрыдычная вага гэтага даўнюю дакументу меншая, чым у сумна вядомага Будапешцкага мемарандума. Новая геапалітычная рэальнасць яшчэ прынесе Менску і Маскве нямала сюрпрызаў, пра якія прэса пакуль не піша.